Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Міхаіл Сініцын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Вымпел за мужнасць. Прэзідэнт Беларусі ўзнагародзіў горад Рэчыцу. Гомельскія ратавальнікі паспяхова правялі тактыка-спецыяльныя вучэнні. Па легендзе, трагедыя здарылася ў абласной бібліятэцы. Сёння пачаўся запіс на цэнтралізаванае тэсціраванне. На Гомельшчыне гэта можна зрабіць у шасці пунктах. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Горад Рэчыца ўзнагароджаны вымпелам за мужнасць і стойкасць у гады Вялікай Айчыннай вайны. Адпаведны ўказ падпісаў прэзідэнт Беларусі Аляксандр Лукашэнка. Гэтую ўзнагароду атрымліваюць населеныя пункты, дзе на ўсіх этапах вайны дзейнічалі ачагі баявога супраціўлення нямецка-фашысцкім захопнікам. Актыўны ўдзел у якіх прымалі мясцовыя партыйна-камсамольскае і патрыятычнае падполле, партызанскія фарміраванні і сілы народнага апалчэння. Уручэнне вымпела плануецца прымеркаваць да Дня перамогі. Раней на Гомельшчыне гэтай узнагароды былі ўдастоены 6 населеных пунктаў. У той час, як у некаторых краінах старанна перапісваецца гісторыя, разбураюцца ваенныя помнікі, задача беларусаў захаваць і аднавіць сапраўдную гісторыю вялікай перамогі. З гэтай мэтай сёння ў Гомельскім дзяржуніверсітэце імя Францыска Скарыны адбыўся круглы стол. Прысвяцілі яго 80-годдзю перамогі савецкіх воінаў у Вялікай Айчыннай вайне. Да ўдзелу запрасілі навукоўцаў, студэнтаў, прадстаўнікоў працоўных калектываў. У якасці спікераў гісторыкі і эксперты. Задача нагадаць, якія страты панесла Беларусь у гады ваеннага ліхалецця, узгадаць рэальныя факты аб тым, як гэта было на самой справе. В одном из своих выступлений белорусский лидер Александр Григорьевич Лукашенко отметил, что историческая политика является одним из факторов национальной безопасности. Надо отметить, что та система, которая сегодня выстроена в Республике Беларусь, она позволит уберечь наше общество от такого понятия или такого явления, как явление, связанное с войной памяти, и успешно противостоять тем политическим спекуляциям, которые сегодня имеются на внешнем контуре. Справа аб генацыдзе беларускага народа, якую расследуе пракуратура, набірае абароты. Выяўлены новыя факты. Яны даказалі, што ахвяр фашызму сярод мірных беларусаў і жыхароў усёй постсавецкай прасторы было яшчэ больш, чым лічылася раней. Пракуратура працягвае расследаванне. По-прежнему выявляются новые факты, тем более в канун такой значимой даты, как 80-летие победы советского народа в Великой Отечественной войне. На этот год, к примеру, планируется у нас ряд проведения полевых поисковых работ по территории Гомельской области. 4 района будут охвачены представителями 52-го поискового батальона, сотрудниками прокуратуры. Уже поданы соответствующие заявки, сверстан план. Коллеги приступят к работе для того, чтобы и далее обнаруживать неучтенные места захоронения жертв мирного населения, чтобы увековечить это в памяти людей. Ну и сейчас мы приступили к такому этапу расследования уголовного дела, когда выделяются отдельные угла по обвинению нацистских преступников. Уже в отношении 3 нацистов постановлен приговор Верховным судом. Эти дела будут выделяться в том числе и по Гомельской области. Планируется к выделению как минимум одно, скорее всего, 2 дела в этом году, для того, чтобы назвать имена, которые в том числе безвинно убивали белорусский народ. Вынікам жа сучаснай гібрыднай вайны сталі шматлікія гістарычныя фальсіфікацыі, задача якіх зводзіцца да поўнага сцірання гістарычнай памяці, каб забыць пра сапраўдную гісторыю і правесці тым самым трансфармацыю грамадства, адзначылі спікеры. Задача ж беларусаў гэтаму гістарычнаму хаосу супрацьстаяць. Навацыі ў будучыню. Студэнт Гомельскага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта імя Сухога Іоанн Міронаў стаў адным з пераможцаў рэспубліканскага конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Аб паспяховым шляху наш наступны сюжэт. Іоанн Міронаў – студэнт першага курса Гомельскага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта імя Сухога. Спецыяльнасць абраў не самую лёгкую – распрацоўка эксплуатацыі нафтавых і газавых радовішчаў машынабудаўнічага факультэта. Па словах хлопца, гэта дастаткова перспектыўная галіна ў Беларусі, якая даследавана не на 100%. У меня старший брат пошел учиться на геолога, окончив БГУ. Он много чего рассказывал про геологию, немного меня заинтересовал, и в 10 классе я сходил на день открытых дверей в Сухово, после чего уже в 11 классе также сходил на день открытых дверей и твердо решил, что буду поступать именно на эту специальность. Іаан удзельнік розных навуковых канферэнцый і форумаў, ва універсітэце член студэнцкага навуковага руха «Движ», дзе абмяркоўваюцца новыя праекты і навуковыя працы. Там і была прапанавана пераможная тэма на ўдзел у конкурсе «100 ідэй для Беларусі. Наземныя беспілотнікі для збору разлітай нафты пры надзвычайных сітуацыях». Иоанн был самым активным как раз-таки участником нашего студенческого научного движения. Наземные беспилотники сейчас для нефтегазовой промышленности наиболее актуальны, потому что, вы видите, очень часто происходят различные разливы и какие-то техногенные катастрофы, связанные с нефтью, нефтепродуктами. И поэтому участие человека должно быть минимизировано для того, чтобы не наносить ему вреда. И эти наземные беспилотники служат для того, чтобы убирать поверхностный слой земли и потом утилизировать на промышленных уже площадках. Простымі словамі, праект складаецца з наземнага беспілотніка, які прызначаны для ўборкі забруджанай глебы ад нафтапрадуктаў з дыстанцыйным кіраваннем і мінімальным удзелам чалавека. Для пачатку вызначаецца забруджаная тэрыторыя, пасля чаго накіроўваецца дадзеная канструкцыя. Такі апарат прадугледжвае наяўнасць кантэйнера, які збірае шкодныя рэчывы. Далей усё утылізуецца з дапамогай спецыяльных машын. На сегодняшний день расширяется применение беспилотников для решения экологических проблем. Усяго ў сценах дзіцячага тэхнапарку на выставе было прадстаўлена 155 аўтарскіх распрацовак. Юныя вынаходнікі абаранялі свае праекты перад экспертным саветам. Далей на пасяджэнне вызначылі 30 пераможцаў конкурсу ў 10 намінацыях. Мне было очень приятно, что я победил. Конечно, были большие впечатления. Будем работать над этим проектом дальше. В Минске на гранд-финале нашлось достаточно много заинтересованных людей, которым понравился данный проект. Наперадзе ў юнака новыя ініцыятывы і дасягненні, а зараз плённая праца над ужо лепшым праектам. Ганна Кустачова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Беларусі стартавала рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэсціраванне. Месцамі для яго праходжання вызначаны 40 устаноў адукацыі ў абласных цэнтрах і сталіцы. У нашай вобласці гэта можна будзе зрабіць у шасці пунктах, куды ўваходзяць усе вышэйшыя навучальныя установы Гомеля, а таксама Мазырскі дзяржаўны педагагічны універсітэт і Светлагорскі дзяржаўны індустрыальны каледж. Падрабязнасці далей у сюжэце. Зарэгістравацца на цэнтралізаванае тэсціраванне можна з 9 па 22 красавіка ўключна. Заяву можна падаць, запоўніўшы электронную форму на сайце Рэспубліканскага інстытута кантролю ведаў або асабіста наведаўшы адзін з пунктаў рэгістрацыі. Пры сабе неабходна мець дакумент або яго копію, які пацвярджае асобу, від на жыхарства, пасведчанне бежанца. Важна, працэс рэгістрацыі для ўдзелу ў ЦТ лічыцца завершаным толькі пасля атрымання абітурыентам пропуску. Поступать буду, скорее всего, техническое, сдавать буду русский, математику и физику. Хожу к репетитору, дома занимаюсь. Надеюсь, что нормально сдам. В этом году сдаю физику, математику и белорусский. Белорусский выбрал, потому что, ну, как по мне, он более проще и родной. Математика и физика. Собираюсь поступать на техническую специальность, инженер-программист. Ну, думаю поступать в Скорыну либо какой-нибудь из минских университетов. Цэнтралізаваныя экзамены, цэнтралізаванае тэсціраванне пройдуць у адзіныя тэрміны для выпускнікоў 2025 года, выпускнікоў мінулых гадоў і выпускнікоў каледжаў. Так, 26 мая адбудзецца ЦЭ па прадмеце на выбар для 11-класнікаў і ЦТ па прадмеце на выбар для выпускнікоў мінулых гадоў і выпускнікоў каледжаў. ЦЭ па беларускай або рускай мове пройдзе 29 мая, па прадмеце на выбар 2 і 5 чэрвеня. Что касается самой процедуры проведения централизованного тестирования, регистрации на централизованное тестирование, никаких изменений, в общем-то, нет. Там, если есть изменения, то они в большей степени касаются самой процедуры централизованного тестирования. Там ужесточены требования к использованию запрещенных проносу средств, а именно телефонов, фотографирования, видеосъемка и так далее. А все остальное, основная процедура осталась, как и прежде, как и в прошлом году, и позапрошлом году. Па пытаннях прыёмнай кампаніі можна звяртацца на гарачую лінію універсітэтаў і Міністэрства адукацыі. Уладзіслава Галабокіна, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гомельскія ратавальнікі паспяхова правялі тактыка-спецыяльныя вучэнні па ліквідацыі надзвычайнай сітуацыі і яе наступстваў. Месцам правядзення стала абласная універсальная бібліятэка імя Леніна. З месца падзей Ганна Кустачова. Добрый день. Областная библиотека имени Ленина, площадь Победы 2А. Задымление хранилища первого-второго яруса. Згодна з задумкай ратавальніка, у Гомельскай абласной універсальнай бібліятэцы імя Леніна адбылося ўзгаранне ў кнігасховішчы. Памяшканне захапіў шчыльны дым. У будынку засталіся пацярпелыя. За лічаныя хвіліны аварыйна-выратавальныя машыны прыбылі на месца умоўнага пажару. Падчас так званай аперацыі па ліквідацыі агню былі задзейнічаны каля 100 ратавальнікаў розных падраздзяленняў. Занятия проводятся в два этапа. Первый этап – ознакомление с объектом, изучаем характеристики, входы-выходы, этажность объекта. И приступаем ко второму этапу, это отработка условной вводной. Всегда готовы, но недостатки есть, на которые мы указываем, и с каждыми занятиями данных недостатков все меньше и меньше. На працягу 3 дзён вучэнняў кожная змена падраздзяленняў змагла адпрацаваць дзеянні па ліквідацыі надзвычайнай сітуацыі на дадзеным аб'екце. Адным з ключавых момантаў стала паспяховае выратаванне чатырох чалавек. Стаяла адна задача – адпрацаваць зладжанасць. Инструктаж с работниками был произведен, все были подготовлены, все прошло отлично, замечаний нет, все были готовы. Дзякуючы дакладным і ўмелым дзеянням выратавальнікаў пажарных умоўнае ўзгаранне аператыўна ліквідавана. Спасателям МЧС на постоянной основе необходимо отрабатывать свои навыки и оттачивать профессиональное мастерство. Именно проводя такие вот тактико-специальные занятия, спасатели и отрабатывают действия, которые необходимо выполнять при ликвидации реальных чрезвычайных ситуаций. Тактыка-спецыяльныя заняткі штомесяц праводзяцца з мэтай адпрацоўкі навыкаў і дзеянняў падраздзяленняў МНС па вядзенні аварыйна-выратавальных і іншых неадкладных работ. Тут важна не толькі адпрацаваць узаемадзеянне паміж падраздзяленнямі Гомельскага гарнізона, але і атрымаць сувязь з адміністрацыяй аб'екта і з іншымі аварыйнымі службамі. Ганна Кустачова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Наступ красавіка парадаваў гамельчан цёплым надвор'ем. Аднак зіма і не збіралася так проста сыходзіць. Апошнія некалькі дзён вуліцы ахуталі снег, завіруха і мінус на градусніку. Для чалавека гэта невялікая праблема. А вось як выжываюць пералётныя птушкі і іншыя прадстаўнікі фаўны, якія не прывыклі да маразоў, даведаліся нашы карэспандэнты. З прыходам цяпла ў Беларусь вярнулася некалькі відаў пералётных птушак: шпакі, шэрыя жураўлі, вялікія бакланы, жаваранкі, азёрныя чайкі. Калі зіма зноў нагадала пра сябе, многім з іх прыйшлося не салодка, але не ўсе птушкі пацярпелі ад рэзкіх маразоў. Сейчас для птиц как раз-таки самый серьезный момент, потому что у них период гнездования начинается. Немножко теплая зима, так скажем, мягкая такая, она, безусловно, отразилась на перелетных птицах, потому что многие виды, даже не виды, а особи отдельные остаются зимовать. Это аисты, это кряквы. И для них, конечно же, сейчас период как бы, ну, нормальный условия, потому что водно-берегового комплекса птицы, они, безусловно, находят пищу в воде. И реки за этот период не замерзли, поэтому проблем нет. Горш за ўсіх цяпер даводзіцца кнігаўкам і белым чаплям. Іх называюць паліфагамі, птушкамі, якія сілкуюцца на зямлі. З-за снегападаў казуркі, а гэта асноўны рацыён птушак, зноў запалі ў спячку, і цяпер паліфагі пакутуюць ад недахопу ежы. А як складваецца жыццё жучкоў і павучкоў у гэты перыяд, расказалі на кафедры біялогіі універсітэта імя Францыска Скарыны. Для насекомых свойственны как бы два вида вот неактивности. Это диапауза и оцепенение. Диапауза – это более длинное такое проявление, они к нему долго готовятся, где-то 1,5 месяца, и уходят на зимнюю диапаузу. И вот если в этот период наступает такое резкое потепление, такая длительная оттепель, они уже начинают из диапаузы выходить. И если после этого ударят морозы, то, к сожалению, не все погибнут. Яшчэ адзін прадстаўнік фаўны, на якім адбываецца вяртанне зімы, пазваночныя. На тэрыторыі Беларусі такіх жывёл больш за 600 відаў. Позвоночные животные ведут себя по-разному. Дело в том, что рыбы, земноводные рептилии являются хладнокровными животными, и температура их тела зависит напрямую от температуры окружающей среды. Поэтому с наступлением холодов они впадают в оцепенение, в анабиоз. Пры рэзкіх маразах больш за ўсё пакутуюць пералётныя птушкі. Для іх гэта сапраўднае выпрабаванне. Ад 10 до 17% у такіх выпадках, на жаль, гінуць. Каб дапамагчы, арнітолагі рэкамендуюць падкормліваць крылатых камбікормам і падсушаным белым хлебам. Даніил Дробатаў, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Суд Савецкага раёна горада Гомеля сёння вынес прыгавор у адносінах да вадзіцеля, які здзейсніў дарожна-транспартнае здарэнне са смяротным зыходам. У выніку аварыі загінула яго жонка. У ноч з 30 на 31 снежня мінулага года 33-гадовы гамельчанін набыў на АЗС бутэльку гарэлкі і бутэльку піва. Набытае ён распіў ва ўласным аўтамабілі. Каля 4 гадзін раніцы да яго прыйшла жонка. Цяжка сказаць, аб чым яны размаўлялі, але вадзіцель у стане моцнага алкагольнага ап'янення завёў машыну і пачаў рух. В это время супруга находилась на переднем пассажирском сидении. Двигались по Богдана Хмельницкого с превышением скорости, в состоянии алкогольного опьянения, как я уже сказала, он был, не справился с управлением, врезался в опору освещения на скорости. При этом мер к торможению не предпринимал. Супруга погибла. Па прыгаворы суда вадзіцелю прызначана пакаранне ў выглядзе пазбаўлення волі тэрмінам на 7 гадоў, якое ён будзе адбываць у калоніі агульнага рэжыму. Пачалі дзейнічаць новыя правілы здачы экзаменаў у ДАІ. Пастановай Міністэрства ўнутраных спраў унесены змены ў інструкцыю аб парадку прыёму кваліфікацыйных экзаменаў на права кіравання механічнымі транспартнымі сродкамі. Пры здачы экзамену на катэгорыі Б, С і Д ва ўмовах рэальнага дарожнага руху цяпер будуць тры абавязковыя элементы: разварот на нерэгуляваным скрыжаванні, левы паварот на скрыжаванні і рух з максімальна дазволенай хуткасцю пры наяўнасці двух і больш палос у адным накірунку. Для определения навыков управления транспортными средствами на автодроме экзаменуемый выполняет три обязательных элемента, определяемых экзаменатором. Ранее было два обязательных элемента. Теперь для определения навыков транспортными средствами в условиях реального дорожного движения, то есть в городе, обязательным являются три элемента. Ранее было 8. Тым, хто пазбавіўся правоў, для іх аднаўлення ў абавязковым парадку трэба здаваць тэарэтычны экзамен і кіраванне ва ўмовах горада. Для гэтай катэгорыі скасоўваецца толькі пляцоўка. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Міхаіл Сініцын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Житель Гомеля погиб при выполнении строительных работ из-за несоблюдения техники безопасности. Группа строителей занималась модернизацией дымохода и дымовой трубы здания котельной на крупном промышленном предприятии. Погибший входил в состав бригады каменщиков. Ответственный за безопасное производство допустил к выполнению работ мужчин с незафиксированными подбородочными ремнями на касках и без установленных заранее страховочных тросов и поясов. К обвиняемому применена мера пресечения в виде личного поручительства. Уголовное дело передано прокурору Гомеля для направления в суд. Оперативники наркоконтроля Гомельщины задержали с поличным жителя Мозыря. Фигурант нашел предложение о преступном заработке в интернете. Мужчина получал оптовые партии товаров, фасовал их на мелкие дозы, а затем распространял на территории области. По месту жительства и в тайниках обнаружено изъято свыше 300 граммов особо опасного психотропного вещества. Возбуждено уголовное дело, задержанному грозит до 20 лет лишения свободы. В регионе водитель директора похищал топливо предприятия. На протяжении 5 лет он искусственно создавал излишки бензина и солярки, выделяемых для эксплуатации закрепленных за ним автомобилей. А в путевые листы вносил недостоверные сведения. В адрес руководства организации внесено представление об устранении причин и условий, способствовавших совершению преступлений. В Гомеле по улице Калиникова загорелся легковой автомобиль. В результате пожара поврежден багажный отсек машины. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. На льду столичной Чижовка-арены сегодня состоится первый матч финальной серии плей-офф белорусской хоккейной экстралиги сезона 24-25. В финал сезона вышли «Юность» и «Витебск», занявшие первое и второе места по итогам регулярного чемпионата. За 52 игры минчане набрали 80 очков, опередив северян на 4 балла. За два раунда розыгрыша Кубка президента столичный коллектив не потерпел ни одного поражения. В четвертьфинале подопечные Сергея Стася расправились с аршанским «Локомотивом» 4-0, а в полуфинале не оставили шансов «Динамо» Молодечно, также 4-0. Путь Витебска выдался куда более тернистым. В обеих сериях плей-офф клуб находился в шаге от вылета, но дважды склонял чашу весов в свою сторону. И в паре с Брестом, и в противостоянии с Гомелем «Медведи» упускали лидерство в две победы, после чего радовали своих болельщиков в решающем седьмом матче. И там 4-3. Для представителей северного региона страны попадание в решающую серию года стало первым в 25-летней истории клуба. В гладком сезоне хоккеисты «Юности» и «Витебска» играли между собой 4 раза и одержали по 2 победы. Первый матч финала стартует в 20:10. Вторая игра состоится также в столице 11 апреля. Далее команды переедут на север, где встретятся 13 и 15 числа. При необходимости матчи с 5 по 7 пройдут 17, 19 и 21 апреля. Футболистки сборной Беларуси потерпели второе поражение в матчах женской лиги наций УЕФА. В номинально домашнем поединке четвертого тура белорусски проиграли в итальянском городе Новара команде Сербии с крупным счетом 0-3. Сербки вышли вперед в середине первого тайма после точного удара Нины Матеич. После перерыва она отличилась второй раз, а еще один мяч забила Миляна Иванович. В игре первого круга квалификационной группы Б3 белорусские и сербские футболистки разошлись миром 0-0. С таким же результатом подопечные Владимира Шиндикова завершили встречу с финками, а на старте турнира уступили венгерским футболисткам со счетом 0-2. В другом матче четвертого тура финская команда разгромила в Тампере соперниц из Венгрии 3-0. Положение команд после 4 игровых дней таково: Сербия 10 очков, Финляндия 7, Венгрия 3, Беларусь 2. Сборная Беларуси по мини-футболу отправилась на Мальту, где проведет две заключительные встречи отборочного турнира чемпионата Европы. В своем пятом поединке квалификационной группы 2 белорусы 11 апреля в городе Гзира сыграют со сборной Италии, а 16 апреля там же завершат турнир матчем с мальтийцами. Положение команды после 4 туров: Беларусь 10, Италия 10, Финляндия 3, Мальта 0. После окончания группового этапа прямые путевки в финальную стадию ЧЕ получат победители 10 квартетов. Еще 4 пропуска разыграют 8 лучших команд, которые финишируют вторыми в своих группах. Стыковые поединки состоятся в сентябре 2025 года. Финальный этап 13-го чемпионата Европы по мини-футболу с участием 16 сборных пройдет в январе-феврале 2026 года на аренах Латвии и Литвы, команды которых освобождены от квалификации. Белорусские спортсмены начали выступление на чемпионате мира по фехтованию среди юниоров в китайском УСИ. Первые комплекты наград планетарного форума разыграли юные саблисты и саблистки. В турнире девушек до 17 лет наша Виктория Артюшенко одержала 3 победы в 6 поединках группового этапа. На стадии плей-офф прошла представительница Сингапура, Украины и Грузии, но на стадии 1/8 финала уступила Ян Шухань из Гонконга. В общей таблице Артюшенко заняла 16 место среди 99 спортсменок. Также участие в турнире приняли белорусски Дарья Протасевич и Марта Путята. В соревнованиях юниоров не старше 20 лет наши Константин Гаврусик и Роман Грушевец дошли до 1/32 финала. В этой же возрастной категории у юниоров Владислава Сидельникова победила 5 соперниц из 6 на предварительном этапе, однако оступилась уже в первом раунде плей-офф. Сегодня фехтовальщики на саблях определят лучших в командных турнирах. Раперисты проведут борьбу за медали с 10 по 12 апреля. Программу чемпионата мира в Китае с 13 по 15 апреля завершат состязания шпажистов. Белорусский борец Арыян Тютрин стал призером чемпионата Европы по борьбе 2025 года, который проходит в столице Словакии Братиславе. Представитель вольного стиля завоевал медаль в самой легкой весовой категории до 57 килограммов. Накануне в предварительных боях Тютрин одолел украинца Камиля Керимова и швейцарца Томаса Эпа, но в полуфинале уступил Азамату Тускаеву из Сербии. Сегодня в поединке за третье место нашему спортсмену противостоял Никла Штехелей из Германии. Схватка закончилась со счетом 4-1 в пользу Арыяна. Ранее в своей карьере уроженец Якутии Тютрин выигрывал бронзу чемпионата мира 2021 года в Осло.